Вітаю, сябры! Вы на канале Відзіку, у мікрафона Руді і значыць час для гульнявых навін. Сёння ў выпуску новыя Assassin's Creed, перанос Frostpunk і новыя гульні ў сеттынгу кіберпанк. Перад пачаткам не забудзьцеся націснуць на лайк, падтрымаўшы аўтара. Пагнали! Рэліз Frostpunk 2 павінен быў адбыцца ўжо менш чым праз месяц. Аднак 11-біт Studios вырашыла даць сабе яшчэ крыху часу, каб палепшыць гульню і ўвесці ў яе больш функцый. Усе дабаўкі і ідэі для ўдасканалення ў распрацоўшчыкі запазычылі з водгукаў па выніках бэты. Пасля тэсціравання гульцы ў сярэднім ацанілі Frostpunk 2 на 8 балаў з 10. Такі рэйтынг парадаваў каманду, але спецыялісты маюць намер зарабіць усё яшчэ лепш. Па-першае, будуць перасабраныя некаторыя механікі, каб гульнявы працэс ішоў больш плыўна. Напрыклад, каманда паправіць тэмпературу і ўзровень абагравання, а таксама перабалансуе хабы, каб паглыбіць працэс будаўніцтва. Таксама стане зручнейша кіраваць працоўнай сілай і спраўляцца з пратэстамі. Дазволяць змяняць раён ужо пасля яго пабудовы, увядуць новы стратэгічны рэсурс і гэтак далей. Па-другое, інтэрфейс будзе спрошчаны, яго паабяцалі зрабіць больш інтуітыўна зразумелым і чытабельным. Таксама з'явіцца асобнае меню для будаўніцтва. Па-трэцяе, укарэніць функцыю пад назвай Zoom Stories. Дзякуючы ёй карыстальнікі змогуць наблізіць камеру да пэўных участкаў горада і паназіраць за паўсядзённым жыццём сваіх падапечных. Цяпер Frostpunk 2 наведае ПК, у тым ліку Game Pass, толькі 20 верасня. На PlayStation 5 і Xbox Series гульня паселіцца пазней. У Беларусі змерзлы панк даступны за $20,5, Польшча 160 злотых. Да Elden Ring выйшла абнаўленне, якое павінна крыху паправіць баланс у дадатку Shadow of the Earth 3. Раней шматлікія карыстальнікі сеткі пажаліліся, што аўтары зрабілі складанасць у DLC занадта высокай, у выніку навінка атрымала ў Steam змяшаныя водгукі. Мяркуючы па ўсім, аўтары вырашылі крыху паправіць сітуацыю, таму якраз і выпусцілі абнаўленне. У прыватнасці, змены балансу закрануць элементы, звязаныя з атакай, уронам і бласлаўленнем. Акрамя таго, аўтары звярнулі ўвагу на праблемы з частатой кадраў у гульні. Як аказалася, у Elden Ring узнік чарговы баг, які выклікае скачкі FPS. Калі нехта загружае захоўванне з папярэдняй версіі гульні, то ў яго аўтаматычна ўключаецца падтрымка трасіроўкі прамянёў на ПК. Таму ў дадзеным выпадку патрабуецца адключыць гэтую опцыю ў меню самастойна. Таксама 28 чэрвеня тэхпадтрымка студыі ў садсетцы X заявіла, што праблемы з частатой кадраў могуць быць выкліканы яшчэ і софтам для мышкі, аднак прыкладаў не прывяла. Судзячы па ўсім, распрацоўшчыкі зрабілі гэтую заяву пасля таго, як хтосьці з гульцоў распавёў, што гульня стала працаваць лепш пасля адключэння праграмы для кантролю мышкі. Таксама распрацоўшчыкі дадалі, што рыхтуюць і іншыя паляпшэнні з выпраўленнямі багаў у наступным патчы. Дату рэліза, праўда, пакуль не назвалі. Праблемы жа з дадаткам Shadow of the Earth 3, зрэшты, не замінаюць яго папулярнасці. Навінка заняла другое месца свежага топу Брытаніі, а сама Elden Ring узначаліла чарт Steam. Пікавы онлайн хоць і не перасягнуў рэкорд па выхадзе арыгіналу ў 22 годзе ў 950 тысяч геймераў, але свае выдатныя для дадатку 780 тысяч зрабілі. А за тыдзень з рэліза дапаўнення яго ацанілі ажно 5 мільёнаў чалавек, што таксама выклікае выключна павагу. Дзякуючы чуткам і уцечкам мы нарэшце ведаем, што Ubisoft рыхтуе абноўленую версію Assassin's Creed Black Flag. Як аказалася, на ёй студыя не спыніцца. Пра тое, што ў распрацоўцы знаходзіцца і іншыя рэмейкі асасінскай серыі, распавёў генеральны дырэктар Ubisoft. Калі кіраўніка спыталі аб будучыні Assassin's Creed, той заявіў, што франшыза атрымае некалькі рэмейкаў. Гэта дазволіць нам ізноў наведаць ужо выпушчаныя гульні і абнавіць іх. У некаторых старых Assassin's Creed вельмі багаты свет, падзяліўся ён. Таксама дакладніў, што Ubisoft мае намер выпускаць праекты па Assassin's Creed часцей, аднак усе яны будуць прыкметна адрознівацца. Ніхто не хоча атрымліваць адну і тую ж гульню кожны год. Але дадам ад сябе, ніхто сапраўды не хоча атрымліваць, гэта праўда. Але ж атрымлівае ўжо якую аднолькавую частку. Таксама дырэктар асудзіў агрэсіўныя выпады супраць каманды і асобных распрацоўшчыкаў на фоне паказу Assassin's Creed Shadows. Саму гульню кіраўнік не згадаў, але тыя, хто знаходзіцца ў кантэксце
кантэксце ці глядзелі мінулыя выпускі на Відзіку, разумеюць, што гаворка менавіта пра рэакцыю на будучую гульню па асасінах. Нагадаем, галоўнымі героямі ў японскім сеттынгу стануць дзяўчына Сінобі Наоя і цемнаскуры самурай Ясука. Assassin's Creed Shadows стартуе 15 лістапада на асноўных платформах, ПК-версія толькі ў Epic Store і Ubisoft. Для Беларусі недаступна, еўрапейскі кошт усе 70 еўра. Студыя Push On прадставіла Alcagest, прыгодніцкі РПГ-баявік у сеттынгу змрочнага сярэднявечча і з выглядам ад першай асобы. Пры яго стварэнні распрацоўшчыкі наткняліся Dishonored і Kingdom Come Deliverance. Alcagest перанясе гульцоў у каралевства Каданор, якое загразла ў феадальных разладах, а баланс паміж трыма галоўнымі дамамі знаходзіцца ў вельмі далікатным становішчы. У цэнтры сюжэта знаходзіцца малодшы сын дробнага лорда, якому трэба будзе заслужыць сваё месца ў гэтым жорсткім свеце. Каб паказаць сябе, пратаганіст вырашыў высветліць, чаму гобліны пачалі часцей здзяйсняць набегі. Да асаблівасцяў Alcagest дэвелоперы аднеслі наступнае: шырокія магчымасці падчас бою. Геймеры змогуць творча падысці да бітваў і выкарыстоўваць не толькі ўласныя сілы, але і асяроддзя. Праціўнікі выдатна ляцяць з абрыву, калі дапамагчы ім штурхелем, ці ж ператворацца на блін пры падзенні на іх чаго-небудзь цяжкага. Алхімія замест магіі. Змешваючы інгрэдыенты, можна атрымаць алеі для зброі, бомбу, карыснае зелле або з'едлівую субстанцыю, якую гулец вольны кінуць у ворага. Дзейнічаць варта па рэцэпце, аднак ніхто не забароніць кінуць у кацялок выпадковыя кампаненты і паназіраць за вынікам. Высокаінтэрактыўны і праўдападобны свет з напаўадкрытымі лакацыямі. У Push On пастараліся вытрымаць баланс паміж вольным даследаваннем і заскрыптаваным геймплеем. Прызямлённы сеттынг з упорам на рэалізм і лёгкім налётам фэнтазі. Элементы імерсі ўсім накшталт нелінейнага геймплея і камбінавання механік. Трэба, канечне, адзначыць, што ўсё бачанае вамі на экране загадзя запісаны кат-сцэны, а не геймплей. Даты рэліза ў Alcagest пакуль няма, але ўжо вядома, што прыгодніцкая РПГ наведае ПК і нейкую кансоль. Старонка Steam у Беларусі даступна. Распрацоўшчык-адзіночка Voids Within выпусціў у Steam свой дэбютны праект горадабудаўнічую пясочніцу Дыстопіка. Яна дазваляе павольна пабудаваць футурыстычны кіберпанкавы горад, робячы упор не на стратэгіі эфектыўнасці, а на творчасць і атмасферу. Стваральнік Дыстопіка называе гульню сваім гарачым праектам і плануе развіваць яе і далей. Да канца лета ён збіраецца выпусціць абнаўленне з новымі будынкамі, лакалізацыямі і праўкамі, а ў перспектыве намечаны дадатковыя раёны, мегаструктуры і гарадскія прысеты. У гульні прадугледжаны фотарэжымы і поўная падтрымка карыстальніцкіх мадыфікацый. Дыстопіка атрымлівае амаль што 99% станоўчых водгукаў у Steam. Гульцам прыйшоўся па душы медытатыўны гульнявы працэс, не баючыся прайграць. У Беларусі праект даступны за крыху больш чым $4. Польшча 29 злотых. Са стартам Нівеліс давядзецца пачакаць. Распрацоўшчык прыняў рашэнне адкласці запуск сімулятара жыцця ў сусвеце франшызы Cloudpunk да 2025 года. Падсаладзіць горкую пігульку закліканы свежы геймплейны трэйлер. Па словах распрацоўшчыкаў, іх галоўная задача забяспечыць найлепшыя ўражанні ад гульні. Каб давесці ўсё да розуму, камандзе прыйшлося перасунуць дату выхаду свайго тварэння. У гульні трэба пачаць свой шлях з самых нізоў. Перш вы адкрыеце невялікі шапік з ежай ці стымамі, а затым зможаце стаць уладальнікам бара, рэстарацыі ці начнога клуба. У выніку ўсё начное жыццё мегаполіса будзе пад вашым кантролем. Грош таксама можна выдаткаваць на куплю жылля ў розных частках горада. Унутранае уладкаванне таксама дазволена змяняць. Па меры гульні вам сустрэнуцца забаўныя персанажы, а таксама паступова адкрыецца свет злачыннасці, які выдатна пачуваецца ў горадзе. Цяпер рэліз Нівеліс чакаем вясной 25-го. Гульня выйдзе толькі на ПК. Старонка Steam у Беларусі даступна. Распрацоўшчыкі з GN Software анансавалі Farming Simulator 25, новую частку знакамітай серыі, якая дазваляе адчуць сябе ў ролі фермера. Да анонса быў прымеркаваны кінематаграфічны трэйлер, які паказвае, што фермерства можа стаць цікавай прыгодай з разнастайнымі задачамі. Гульцы Farming Simulator 25 змогуць абраць, у які пункт свету адправіцца для стварэння ўласнай фермы. Усходняя Азія стане выдатным месцам для вырошчвання рысу, у той жа час
як цэнтральная Еўропа поўная зялёных палёў, а ў паўночнай Амерыцы вялікіх адкрытых прастораў. Усяго ў гульні будзе больш за 20 сельскагаспадарчых культур, а таксама мноства жывёл, ад класічных для серыі курэй і кароў да буйвалаў. Міжнародныя вытворцы прадставілі правы на дэманстрацыю больш за 400 мадэляў тэхнікі. З яе дапамогай атрымаецца заняцца лесаводствам, развядзеннем жывёлы і сельскай гаспадаркай. Таксама распрацоўшчыкі палепшылі графіку. Рэліз гульні адбудзецца 12 лістапада на асноўных платформах. У Беларусі гульня даступна аж за $36, Польшча 205 злотых. Пяройдзем да рэлізаў тыдня, дзе ў нас прыхаваліся дзве бясплатныя гульні. Умоўна бясплатны баявік на 5-м Unreal, які падтрымлівае кааператыў да 4 чалавек, The First Descendant. Вы будете гуляць за нашчадкаў, так называюць уладальнікаў звышнатуральных сіл, якія абараняюць людзей ад іншапланетных захопнікаў. Гульня ўяўляе сабой хрэстаматыйны лутер-шутер, які вылучаецца сярод сабратаў па жанры хіба што тэхналагічнай карцінкай. Набор геймплейных фіч звыклы, перастрэлкі, квесты, збор рэсурсаў, прапампоўка персанажаў і зброі. Здаецца, быццам перад намі яшчэ адна Destiny ці The Division. Выходзіць сёння ў аўторак 2 ліпеня на асноўных платформах. У Беларусі даступна бясплатна. Але, канешне, будьце гатовы плаціць за ўсё ўнутры. Дэма Once Human стала найпапулярнейшым з прадстаўленых на нядаўнім фэсце гульням быць у Steam. Не дзіўна, жанр у праекта папулярны, кляты выжывач, а незаезджаны сеттынг і адсутнасць грынду для будаўніцтва і крафту прыйшліся да спадобы аўдыторыі. Зямля падвергнулася заражэнню, іншапланетная хвароба ўразіла ўсіх: жывёл, людзей, ваду, глебу. Пошук ежы і рэсурсаў ускладняецца магчымасцю сустрэць як жудасных монстраў, так і звычайных людзей, якія аддаюць перавагу спачатку страляць, а потым задаваць пытанні. Шукаем рэсурсы, будуем базы, ваюем са спараджэннямі хваробы і іншымі гульцамі. Асобнай згадкі заслугоўвае прапрацаваная сістэма кастамізацыі зброі і экіпіроўкі, якая ўключае 7 катэгорый узбраення, каля сотні чарцяжоў і мноства аксесуараў і перкаў. Постапакаліптычны мультиплеерны выжывач у адкрытым свеце выходзіць 10 ліпеня ў наступную сераду на ПК. Старонка Steam у Беларусі даступна. Гульня чакаецца таксама бясплатнай. Дзякуй за ўвагу! Не забывайце націскаць лайки, падабайкі і пісаць каментары для падтрымкі контенту і аўтара. Падпісывайцеся на відзік і праглядайце асноўнае размоўнае гікаўскае шоу на канале. І таксама навіначку пра серыялы, пілотны выпуск кіназнічкі. Чакаем вашых водгукаў. Асаблівая падзяка спонсарам з Patreon і YouTube канала Рудзі. Ваша падтрымка неацэнная, і праз яе вы атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Усім дзякуй і да новых сустрэч!